Мяршыцкая Анастасія, вучаніца 8 Г класа. Дзяржаўная установа адукацыі, Маладзечанская сярэдняя школа нумар 1 імя Янкі Купалы. Віктар Шніп, «Беларускае мора». Залатымі манетамі зорак зноўку свеціцца неба над намі. Неба ў нас беларускае мора з белакрылымі ў ім караблямі. Адабраць наша мора хацелі. Наша мора адзінае ў свеце. Каб на мора мы больш не глядзелі і жылі па лясах, як мядзведзі. Мы ў вяках збераглі сваё мора, і нас мора ад бед зберагала. Залатымі манетамі зорак уначы яно нас абсыпала. З мора нашага нехта смяецца, але будзе яно, як і учора. Маё цела ў зямлі застанецца, а душа пераселіцца ў мора. Ніна Тарас, «Вусень і варона». Вясной на верхавіне клёна, пры гумне, на баране вазіўся бусел і з галля і траў гняздо звіваў. Адкуль вазьміся тут варона? Уселася і каркнула: «Кра, кра, на белым свеце не відаць добра. І дзе тыя законы? Чым заслужыў ты, бусел, дапамогі? Вось гаспадар табе падрыхтаваў зайздросную сустрэчу. Нібы між птушак ты якісьці цар». Сам барану, скінуўшы на плечы, на вершаліну клёна завалок, каб ты, вярнуўшыся з-за мора, з гняздом не ведаў гора. А нас, варон, ён заўсягды ад хаты гоніць вон. Нібы мы не з такіх, як ты, крылатых. Тут бусел дзюбу да гары задраў, стаў на адной назе, праклікатаў: «Затое нас шануе чалавек, што мы увесь бусліны век жытло яго пільнуем, знішчаем розных гадаў, а ад цябе карысці ніякой няма. Сцягнуць што-небудзь толькі рада, і верхалу знімаеш ты дарма». Працуюць людзі дбайна і натхнённа. У кожнага здабытак ёсць і плён. Ды сустракаюцца ж гарластыя вароны. Карысці не даюць, а ўзнімаюць звон.